Вось так хуткасць! Якія лоўкі! Раней у мяне такіх вынікаў не было! Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі! Так, поворот я обошел, иду на обгон! Ой! О! Хтосьці мне ліст даслаў. Гэта ад маіх сваякоў мішак. Так. Прывітанне, Топа. Ці падрыхтаваўся ты да зімовай спячкі? Мы з дня на дзень адпраўляемся спаць да вясны. Вау! Ой, і як я мог пра спячку забыцца? Але ў мяне столькі спраў было. Агульні. А на трэніроўку па хакеі я толькі запісаўся. Трэба тэрмінова нешта прыдумаць. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа. Яночка, салют! Адкажы, калі ласка, толькі сумленна. Ты мне сяброўка? Вядома, сяброўка. Топа, навошта пра гэта пытацца? Ну, я хацеў упэўніцца. Упэўніўся? Так. А калі ты моя лепшая сяброўка, ці дапаможаш у важнай справе? Ой, Топа, не мог адразу сказаць, што табе трэба? Адразу не мог. Але справа вельмі-вельмі важная і адказная. Ой, хопіць гаварыць загадкамі. Што трэба рабіць? О, сама читай. Прывітанне, Топа. Топачка, гэта ж табе адрасавана. Хіба можна чужыя лісты чытаць? Читай, читай, я дазваляю. Ну, добра. Чытаю далей. Ці падрыхтаваўся ты да зімовай спячкі? Мы з дня на дзень адпраўляемся спаць да вясны. І подпіс «Твае сваякі мішкі». Ну, як табе ліст? Ліст як ліст. Я ведаю гэтых сваякоў. Ты сам нас знаёміў, калі мы падарожнічалі па лесе. Цудоўныя мядзведзікі, дарэчы, як і ўсе мы мішкі. Топа, ліст я прачытала. А чым магу табе дапамагчы? Ну як чым? Самым галоўным – спячкай. Нічога не разумею. Твае сваякі пытаюцца, ці падрыхтаваўся ты, Топачка, да спячкі. Именно. Я ж не падрыхтаваўся. Зусім да яе забыўся. А значыць, я парушаю мядзвежыя правілы. Усе мішкі павінны адправіцца ў спячку. Топачка, калі ўсё так сур'ёзна, і ты адпраўляйся. Ты не, я пакуль што не магу. О, у мяне і камп'ютарны турнір на носе, і трэніроўкі па хакеі, і дзень нараджэння Тимофея. Я ўжо запрошаны. Топа, я ўсё роўна не магу зразумець, чым магу табе дапамагчы. Яночка, адпраўся, калі ласка, ў спячку за мяне. Я? Ліска? У спячку? А што такого? Ты ляжаш на мяккую пярыну, уявіш сабе прынцэсай на гарошыне. Прынцэсай? Самай сапраўднай. Ну? Яночка, згаджайся. Ой, а я прынясу табе мяккіх падушак, цёплую коўдру. Ну, я... Усё, нясу, Яночка, нясу. Калі я залягу ў спячку, усе падумаюць, што я стала мядзведзем. Ой. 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 Ого. Всё. Зараз
Уключу камеру. О. Каб мае сваякі бачылі, як я да спячкі рыхтуюся. Ось так цяпер узбіваю падушкі. Ось так. А цяпер можна камеру і выключыць. Фух. Усё, Янка, адпраўляйся ў спячку. Уключаю камеру, каб мае сваякі зразумелі, што хтосьці ўжо спіць на мягкіх падушках. Быццам гэта я. Папа, пачакай. Я не буду адпраўляцца ў спячку. Я ж не мешка. У мяне таксама спраў да вясны многа. Яночка, але гэта не па-сяброўску. Прабач, Топачка, але ў тваіх хітрыках я не хачу удзельнічаць. Катастрофа! Хитрыкі мае ёй не падабаюцца. Ну, Яночка, попросіш ты ў мяне дапамогі. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне Топа. Салют, Маша! Ты так своечасова прыйшла. А што такое, Топачка? Маша, а ты калі-небудзь адпраўлялася ў зімовую спячку? Не, ніколі. Я ж не мядзведзік. Маша, гэта твоя зорная гадзіна. Ты зараз жа ляжаш у спячку. Так, вось табе мяккія падушачкі і і коўдрачка. Топа, стоп. Растлумач, калі ласка, навошта мне адпраўляцца ў спячку? Ну як навошта? Ты адчуеш сябе сапраўдным мядзведзем. А калі не хочаш мядзведзем, тады прынцэсай на гарошыне. Потым яшчэ дзякуй скажаш. Мы, мішкі, менавіта таму такія прыгожыя і разумныя, што кладзёмся ў зімовую спячку. Топа, а ты сам да спячкі гатовы? А я потым. У мяне пакуль што важныя справы. Маша, ну не стой на месца, адпраўляйся ў спячку. Давай. Добрый вечер, Маша. Ой, прывітанне, Яночка. А ты куды? А мяне Топа папрасіў... Адправіцца замест яго ў спячку? Пра тое, што спячка будзе замест яго, мне ён нічога не гаварыў. І не скажа. Маша, не вядзіся на топавыя хітрыкі. А ты могла бы помолчать, Лиска. Сваякі Топы нагадалі нашаму мядзведзіку, што час адпраўляцца ў спячку. А ён і не думае спаць. Таму і вырашыў адправіць спаць кагосьці замест сябе. Вось яно што. А перад сваякамі-мішкамі адчытацца, што ён выхаваны мядзведзік своечасова ў спячку адправіўся. Ой, так, моя спячка адмяняецца. А ты, Топа, калі не можаш выканаць нейкую справу, сумленна скажы, чаму не можаш з ёй справіцца. А не выдумывай розныя хітрыкі. Эх вы! А што падумаюць мае сваякі-мядзведзі? Калі ты скажаш, што ў цябе спраў многа, і камп'ютарны турнір, і трэніроўкі па хакеі, і дзень нараджэння Тимофея, яны зразумеюць. Да і калыханку ты да вясны не можаш пакінуць. Эх, ну добра. Набяруся смеласці і так і скажу. А замест спячкі можаш паабяцаць сваякам, што кожны вечар пасля мультфільма будзеш адпраўляцца ў ложак. Абавязкова. Тады давайце зараз і паглядзім мультфільм. Ой, а зараз час адпраўляцца спаць. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі
скажи,